Ноч з вышыню неба, заквітнела Балілея, запаліць нам зорку трэба, каб праславіўся Віфлеем. Гэта место стане слынным, бо ў стане пад скалою нарадзіла Дзева сына, пана свету і супакою. Спавіла яго і паклала у яшчык на сене спаць. Ціха песню запявала ядучанаму дзіцяці. Тихая ночь, святая ночь, спіць усё, сніць даўно, толькі Толькі ведала Марыя, стане ноч святой спрадвеку, бо з'явіўся Бог Месія на зямлі жыць чалавекам. І стрымаць з такой нагоды нашу радасць немагчыма. Весяліцеся, народы, сёння ёсць у вас прычына. Паглядзіце, зорка зяе, незвычайнай прыгажосці, нібы нам паведамляе вельмі радаснае штосьці. Не магу трымаць у тайне, што я бачу зараз дзіва. Гудуць анёлы каля стайні. Гэта сон, і сон праўдзівы, бо ідуць сюды анёлы. А настрой у них веселый, а порядок у них неладный. Што разгублена глядзіце? Нарадзіўся наш Збавіцель і ляжыць спавіты ў сене. Навіну ўсяму свету аб'яўляем паўсюду. Што ж рабіць з нагоды гэтай ужо дасведчанаму люду? Вам спаслана асвятленне, азірніцеся навокал, у маленькае сяленне каралі ідуць далёка. Мітр золата і ладан прынясуць дары для Збаўцы. Мы таксама вельмі рады, пойдзем пану пакланяцца. Дык чаго тады муродзім? Гэта цуд, о ноч святая. Як жа хораша вакол, радасць неземная, Езус кожнага знайшоў, кожнага чакае. Калі на небе зорка яркая шла у землю, землю осветляя. У сердце народилась Добрыня. Толькі шлях той паказаў. І пастухам, і мудрацам з усходу. Хрыстос нарадзіўся, Хрыстос нарадзіўся, Хрыстос нарадзіўся, любоў нам з'явіў. Хрыстос нарадзіўся, Хрыстос нарадзіўся.